Якія дзіўныя кадры паказала Наталля Эйсмант? Чаму Лукашенко накінуўся на звычайных беларусаў, а таксама які загад заблытаў і народ, і чыноўнікаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Абсурдныя заявы Лукашэнкі, яго прэтэнзіі да моладзі і жорсткі зварот да простых беларусаў. Сёння прайшла вялікая нарада на балючую для ўладаў тэму, як захаваць буйны рагаты скот. Прычым Лукашенко вырашыў дадаць драмы і сагнаў сваіх самых топавых чыноўнікаў проста на ферму пад Мінскам, у цэх, дзе вырошчваюць цялят. Увогуле, градус абсурда зашкаліў ад самага пачатку, бо Лукашенко прапанаваў паставіць помнік коровам за Другую сусветную вайну. Корове надо не только памятник за годы Великой Отечественной войны поставить. Подумайте, люди уходили в леса, но с собой брали скотину. Прежде всего корову для того, чтобы выжить. Праўда, калі згадаць вялікія праблемы з падзяжом жывёлы ў Беларусі, то як бы гэты помнік не стаў магільным. Але ж і гэта не ўсё, бо на помніку Лукашенко спыняцца не стаў. Поэтому, исходя из этого, корова должна стоять во дворце. Я тоже об этом говорил, конечно, образно говоря. А вось, што Лукашенко зразумеў на 30-м годзе кіравання краінай. Помните, у нас ферма была буква «Н», два коровника, между ними какой-то доильный зал, цех там и так далее. А то и бытовочки были между ними, а коров доили в ведра. Этот прогресс был величайший. Сегодня мы поняли, что ведро – это не то. Магчыма, вы думалі, што адзенне шьюць на фабрыках, ну ці на крайні выпадак у атэлье. Тады версія Лукашэнкі дакладна вас здзівіць. А значит, спрос на продукты питания и одежда тоже из земли будет только возрастать. Далей порцыю папрокаў атрымалі звычайныя беларусы, прычым заўважна, як Лукашенко канчаткова згубіў свае колішнія здольнасці папуліста і дэмагога, бо яго публічныя прамовы ўсё часцей становяцца такімі вось падборкамі блытаных агаворак. Акрамя таго, перастае Лукашенко і адчуваць праблемы простага народа, бо цяпер ён грэбліва і жорстка раіць: няма бульбы, дык ідзіце і самі яе вырошчвайце. У нас ноют, начиная от деревни до районного центра и городов. Люди, которые имеют свои дачи. Вы что ноете? Что вы воете? Ну, у нас хватает семян. Ну, так вы 2 борозенки для себя, чтобы 2 мешка картошки. Высаживаете на этом клочке земли или же в деревнях? В деревне же не обрабатывают участок. У якасці прыклада Лукашенко прывёў і сваіх чыноўнікаў, і самога сябе. Маўляў, паглядзіце на нас, мы сабе самі бульбу вырошчваем. Николай Николаевич, вы на своей даче посадили? Ежегодно сажу. Есть картошка? Вот у него есть картошка без проблем. Высокого уровня чиновник. А обычному человеку, у которых детки маленькие, мне картошка не надо. Я ее найду 1,5 мешка. Но у меня 2 участка. Хотите посмотреть, пожалуйста, хоть сейчас. Вчера я посмотрел и 1, и 2 участок. Картошка, заглядишь. Моладзі таксама дасталася за бульбу. Если вы думаете, что наша молодежь, которая идет за нами, будет так работать, вы заблуждаетесь или сами себя обманываете. Не будет, это другая молодежь. Они думали, что картошка растет в интернете. Оказалось, не в интернете картошка растет. Она растет в поле. Затым Лукашенко выказаў прэтэнзіі і за дрэнную працу, і за скаргі, і за ўсё агулам. Так почему мы этим не занимаемся? Что мы все ходим и ноем, чего-то нам не хватает? Я рассуждаю, может быть, как ретроград и консерватор какой-то, но в жизни ничего не придумали иного. Для того, чтобы что-то иметь, надо погорбатиться. Не горбатимся, будет плохо. Наша молодежь к этому не привыкла. И если вы думаете, что разговорами мы ее приучим, ничего подобного. Ну і пагрозы чыноўнікам таксама прагучалі. Куды ж без іх? Все у вас, вы просили власть, вы ее получили. И не дай бог, Крутой вот сейчас изучает проблему перемещения кадров, он мне доложит, что вы делаете не так, как я вам поручал. Пеняйте сами на себя. Шутки в сторону, ребята, повторяю еще раз, не хотите в окопах сидеть в грязи, в шей плодить,
Давайте работать. Таксама ён пахваліўся, што проста цяпер праводзіць кадравы эксперымент. Яго сутнасць у тым, каб ставіць кіраваць абласцямі каго заўгодна. Лукашенко паведаміў, што з яго цяперашніх так званых губернатараў палова не аграрыі, а ёсць і энергетыкі, і тыя ж сілавікі, як караю на Гродзеншчыне. Робіцца гэта, бо Лукашенко лічыць, што ў яго чыноўнікаў не хапае выканаўчай дысцыпліны, і сёння ён падобна спадзяецца, што людзі ў пагонах на пасадах чыноўнікаў гэтыя праблемы павінны вырашыць. Все правильно делаем. Я 1000 раз критически подходил к тем решениям, которые я принимаю. Я не нахожу таких уже грубых, неправильных решений. Все делаем правильно, но иногда делаем медленно, иногда не делаем вообще. Дзікая гісторыя адбылася ў Полацку. Там 34-гадовы мужчына спрабаваў купіць дзяўчынку-падлетка. Ён угаворываў сваю знаёмую прадаць яму 13-гадовую дачку для самі разумееце якіх утех. За дзіця мужчына прапанаваў 200 рублёў, але маці дзяўчынкі адмовілася ад такой прапановы і па выніку гісторыя дайшла да міліцыі. Цяпер пакупніка затрымалі і завялі крыміналку за замах на гандаль людзьмі. Мужчына чакае суда ў СІЗА. Яму пагражае пакаранне ад 12 да 15 гадоў калоніі. Апошняя хацелка Лукашэнкі заблытала і звычайных беларусаў, і яго чыноўнікаў. Новы загад пра пакос травы і штрафы за яго адсутнасць працягвае выклікаць розгалас. Нядаўна чыноўнікі абяцалі, што хадзіць з лінейкай і вымяраць траву на ўчастках ніхто не будзе. І вуаля! Па АНТ тут жа паказалі рэпартаж, як сельскія чыноўнікі літаральна ходзяць па дварах і мераюць траву рулеткай. Чыноўнікі ў сваю чаргу апраўдваюцца, што калі ўласнік участка пажылы, то яго не караюць, а прапануюць дапамогу. Але і тут камедыя, бо дапамога чыноўнікаў заключаецца ў тым, што яны тэлефануюць дзецям ці іншым сваякам старых вяскоўцаў і угаворваюць тых прыехаць пакасіць траву. Беларускія дэпутаты патрабуюць жорсткасці. Цяпер яны разглядаюць новы законапраект, па якім сур'ёзна ўзмацняецца пакаранне за ўвоз і эксплуатацыю дронаў. З мінулай вясны ў Беларусі забароненыя любыя беспілотнікі, у тым ліку і для звычайных відэаздымак. Іх нельга нават проста трымаць дома. Караць парушальнікаў планавалі штрафамі, але зараз дэпутаты прапануюць турму. Калі новы закон прымуць, то за нелегальныя дроны беларусам будуць даваць да 2 гадоў калоніі. Прырода зноў нарабіла бяды. У Петрыкаўскім раёне маланка забіла 71 карову, ударыўшы проста ў статак. Якраз у гэты момант праверыць жывёлаў выйшаў і даглядчык, але яму нейкім цудам пашанцавала. Ад удару маланкі мужчына страціў прытомнасць, але застаўся жывы. Са скаргамі на слабасць, дрыжакі, ламату ў суставах і болі ў канечнасцях яго шпіталізавалі. Медыкі знайшлі на целе мужчыны характэрныя сляды, якія кажуць пра удар маланкі побач, а таксама парушэнне рытму сэрца. Але ўсё абышлося. Вясковец правёў у бальніцы 8 дзён і ў выніку быў выпісаны. Прапагандыст Ігар Тур выступіў з прапановай закрываць беларускія заводы. Яго логіка наступная. Маўляў, раней у Беларусі было больш людзей, чым працоўных месцаў, таму мудры Лукашенко утрымліваў нават стратныя заводы і фабрыкі, а цяпер жа вакансій ажно зашмат, і гэтаму Тур знайшоў арыгінальнае тлумачэнне. Сегодня в Беларуси под 200 тысяч вакансий, под которые не найти работников. То есть формируется проблема обратная той, что была в 90-е. Уже рабочих мест больше, чем людей. Всякое дурачье будет говорить, это потому что за рубеж уехали люди. Чуть более веская причина – демография, мол, рожают меньше, но нет, главное не это. Так сложилось, потому что суверенные предприятия и целые сферы набирали мощь за 30 лет, и там, где в 90-е было 10 рабочих мест, сегодня 100 и 1000. У выніку ён дазволіў сабе дзёрзкую прапанову – закрываць праблемныя заводы, а грошы на іх аддаваць флагманам індустрыі. Прапагандыст нават прыдумаў, куды пасля дзяваць беспрацоўных работнікаў. Па яго логіцы, частка пойдзе на паспяховы завод, а частка хай пераязджае ў іншыя грады, дзе будзе праца і жыве там у арэндных кватэрах. А что будет с работниками в этом случае? Каких-то от банкротов заберет себе флагман для своего расширения, но очевидно, что не всех. Миллиард по молочной продукции будет обеспечивать меньшее количество укрупненных заводов с меньшим совокупным количеством работников. Было 100 тысяч, останется, допустим, 80. У них еще и подрастет зарплата, они будут рады. Что до остальных 20 тысяч, скажем так, сокращенных, то, напомню, в стране 200 тысяч вакансий, а работу найти можно.
Но не факт, что в той же молочной отрасли, возможно, где-то в другом городе, на что очень толсто намекает развитие института арендного жилья. Тут, вядома ж, самае цікавае, што гэта было. Сапраўдная ідэя тура, які раптам адчуў сябе эканамістам і чыноўнікам, альбо заданне зверху ўкінуць такую радыкальную думку, каб паглядзець на рэакцыю насельніцтва. Тым часам беларусы плацяць мільёны даляраў за расказы пра Лукашэнку замежнікам. Расследавальнікі праекта бюро даведаліся, колькі плаціць Белтэлерадыёкампанія за трансляцыі сваіх перадач за мяжой. Аказалася, што рэгулярна аплачваецца трансляцыя БТ па спутніках на Расію, частку краін Еўропы, цэнтральную і заходнюю Азію, амаль усю Афрыку, а таксама паўднёвую Амерыку і нават Карыбскі басейн. Па даных дзяржзакупак з 22 па 25 год Белтэлерадыёкампанія ўжо выдаткавала на трансляцыйнае вяшчанне амаль 8 мільёнаў рублёў, ці больш за 2,3 мільёна еўра. Прычым гэта бюджэтныя грошы, а значыць, рэкламу Лукашэнкі афрыканцам аплачваюць са сваёй кішэні звычайныя беларусы. Ізраіль працягвае абстрэлы Ірана. Гінуць генералы, а чыноўнікі вывозяць беларусаў. Ужо забіты новы кіраўнік генштаба іранскай арміі Алі Шадмані, які займаў сваю пасаду ўсяго толькі пару дзён. Яго папярэдніка генерал-маёра Махамада Багіры ізраільская армія забіла ў выніку самых першых удараў у ноч з 13 чэрвеня. Тым часам беларускае міністэрства замежных спраў паведаміла, што з Ірана паспяхова эвакуявалі 23 беларусаў і 3 расіянаў. Цяпер беларуская амбасада ў Тэгеране працягвае працу па усталяванні кантактаў з іншымі нашымі грамадзянамі, якія застаюцца ў Іране, і прапрацоўвае магчымыя варыянты іх выезду. Міліцыя страляе на Гомельшчыне. Там даішнікі не змаглі спыніць уначы легкавы Volkswagen і кінуліся ў пагоню. Кіроўца упарта ціснуў на газ, таму міліцыянты вырашылі ўжыць зброю і пачалі страляць па колах. У салоне аказаліся двое п'яных мужчын, прычым кіроўцу раней ужо неаднаразова пазбаўлялі правоў. Цяпер машына на штрафной стаянцы, а кіроўцаў у ізалятары, бо на яго склалі ажно 6 пратаколаў, у тым ліку за абразы на адрас сілавікоў. Мікалай Лукашенка і яго бацька не дапамаглі. Сталініст і лукашыст просіць дапамогі, але ўлады ігнаруюць яго слёзныя звароты. Віталь Драбышэўскі, актывіст грамадскага аб'яднання «Патрыёты Беларусі», створанага ў 2020 годзе для падтрымкі Аляксандра Лукашэнкі. Драбышэўскі не шкадуе бензіну для ўдзелу ў праўладных аўтапрабегах, а ў сваім інстаграме ён нават зрабіў падборку цытат улюбёнага палітыка і выкладваў фота з яго малодшым сынам Мікалаем. Але ж гэта не дапамагло, і цяпер адбылася страшная памылка. Як тлумачыць Віталь у відэазвароце да Лукашэнкі, яго кафэ па-бандыцку знішчана ўладамі Гомеля. Рэч у тым, што ў Драбышэўскага была кропка каля цэнтральнага рынка, кафэ пад назвай Пінта. Па сутнасці гэта проста намёт і некалькі столікаў побач. Згодна з дакументацыяй, лёгкатыпны гандлёвы павільён. Месца не пафаснае, але, як кажа прадпрымальнік, прыносіла яму прыбытак. Гэтая забягалаўка рэгулярна трапляла ў скандалы. Напрыклад, у 23 годзе гаспадар прычапіў да кафэ гіганцкі банер з выявай Сталіна. І пакуль мясцовыя чыноўнікі разбіраліся, гомельскія камуністы ладзілі на фоне Сталіна імправізаваныя фотасесіі. Напрыканцы лета нелегальны банер усё ж знік, прычым, як стала вядома, лёс у Сталіна на банеры быў драматычным. Спачатку нехта падпаліў твар дыктатара, а потым неяк ноччу банер таемна знік. Разлаваны Драбышэўскі звяртаўся па дапамогу ў міліцыю, але там нічога рабіць не сталі. У выніку праз скандал мужчына ўсё ж змог забраць сапсаваную маёмасць у гарвыканкаме. І цяпер чыноўнікі вырашылі выгнаць надакучлівага сталініста, але зрабіць усё па законе. Афіцыйна гомельскі гарвыканкам забраў месца, дзе стаяла скандальнае кафэ для пашырэння тэрыторыі рынку. Аднак Драбышэўскі перакананы, што сапраўднай прычынай стаў яго банер са Сталіным, які раздражняў чыноўнікаў. У выніку забягалаўку ўжо дэмантавалі, а яе былы гаспадар піша лісты куды толькі можна і запісвае відэазвароты да Лукашэнкі. Правінцыйны сталініст называе сябе патрыётам і прадпрымальнікам-дзяржаўнікам і скардзіцца, што яго падмануў асабіста гомельскі губернатар Крупко. Трагедыя адбылася ў Віцебску. Там двухгадовае дзіця выпала з 10-га паверха. Яго заўважыў на зямлі мінак і выклікаў хуткую, але траўмы аказаліся вельмі сур'ёзнымі і выратаваць хлопчыка, на жаль, медыкі не змаглі. Як высветлілі следчыя, сям'я малога прыехала ў Беларусь з іншай краіны і часова гасцявала ў сваякоў. У момант трагедыі бацькі знаходзіліся на кухні, а трое малалетніх дзяцей самі гуляліся ў суседніх пакоях.
У міліцыі склалі рэйтынг з 3 сусветных знакамітасцяў, чые вобразы для прыкрыцця часцей за ўсё выкарыстоўваюць махляры. Таму, калі вам раптам напісала ў сацыяльных сетках галівудская зорка, не спяшайцеся радавацца. Хутчэй за ўсё вы пачуеце слязлівую гісторыю, а затым застанецеся без грошай. Гучыць смешна. Ну, які беларус паверыць, што яму раптам піша ў тэлеграме сапраўдны галівудскі актор, яшчэ і на рускай мове. Але ж некаторыя, асабліва немаладыя кабеты, вядуцца і на такі прымітыўны развод. Прынамсі вядома ажно пра некалькі ахвяр. Цяпер беларуская міліцыя склала свой асаблівы топ-3 знакамітасцяў, ад чыйго імя любяць дзейнічаць аферысты. Самы папулярны ў махляроў гэта Кіану Рыўс, легендарны Неа з Матрыцы і Джон Уік. На другім месцы зорка гульні тронаў Джейсон Мамоа. Замыкае гэты трагічны рэйтынг Дуэйн Джонсон, вядомы як Скала. Ад яго імя ашуканцы таксама дураць беларусаў. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.